Быць палітыкам это значыць быць за справядлівасць. Таму ўсе тут, хто ў гэтай зале, ўсе тыя, хто нас гледзяць, і тыя, хто лічыць, што тое, што адбываецца ў Беларусі, это несправядліва, вы таксама палітыкі. І таму не трэба баяцца палітыкі. Быць у палітыцы это значыць быць за справядлівасць, быць за нармальнасць. Увогуле, беларусы ж нармальныя. Нам вось са школы, потым у тых кніжках, потым з тэлеканалаў казалі, што мы там цярпілыя, мы там памяркоўныя, нам трэба моцная рука, мы не выходзім, не пратэстуем. А потым аказалася, што мы нармальныя. І ў 2020 годзе мы паказалі сваю нармальнасць. Гэта не было тое, што мы там выскачылі, мы проста сталі смелыя, дастаткова, каб паказаць сваю нармальнасць. І калі паглядзець на сацыялагічныя пытанні, калі паглядзець усё тое, што мы рабілі цягам гэтых 30 гадоў дыктатуры, стваралі стартапы, дабіваліся поспехаў, стваралі фантастычную музыку, здымалі фільмы, мы паводзілі сябе як абсалютна нармальныя еўрапейцы. І вось гэтая нармальнасць, якая ў нас ёсць, яна бачна і цяпер. Калі пачалася вайна, беларусы не сталі у адзін шэраг з агрэсарамі. Беларусы, калі паглядзець па апытаннях, абсалютнай большасці супраць вайны. І лічбы непадтрымкі вайны ў Беларусі не адрозніваюцца ад шэрагу краінаў еўрапейскага звязу, дзе, здаецца, ёсць і дэмакратыя, і свабода слова, і так далей. Але проста беларусы нармальныя, мы разумеем, што вайна – гэта зло, што дыктатура – гэта несправядлівасць, і што ў нас ёсць нармальная будучыня, як у кожнай нармальнай еўрапейскай краіны.